У музеі гісторыі горада Гомеля наведвальнікам малодшага школьнага ўзросту прапануюць квест-тур аб горадзе Гомеі. Атрымаўшы на рукі карту-падказку, госць адправіцца ў падарожжа ў мінулае. Заданні самыя розныя. Суаднесці арнамент на старажытных збанах, раскрыць таямніцы гарадскіх рамёстваў і расшыфраваць надпіс на пячаці. Абласны музей ваеннай славы на кастрычнік падрыхтаваў адразу 4 адукацыйныя інтэрактывы. Квест-тур «Следства вялі», гульня «Дарога да перамогі», «Юны патрыёт» і іншыя. Мерапрыемствы праводзяцца па папярэдніх заяўках, запіс ідзе актыўна, а таму жадаючым патрапіць трэба паспяшацца. Турыстычная жамчужына рэгіёна, палац Румянцавых і Паскевічаў для школьнікаў прапануе прасвячэння ў юныя гамяльчане праз гістарычныя экскурсіі і лекцыі. Праграма «Музей у школе» праводзіцца ў абодвух формах, у тым ліку з выездам у навучальныя установы. У Беларусі кастрычнік абвешчаны месяцам адукацыйнага турызму, а гэта лепшая магчымасць сумясціць падарожжа з атрыманнем новых ведаў. Тым не менш, у музеях нагадваюць, што праграмы тут праходзяць у любую пару года і з заканчэннем месячніка не закрыюцца, а таму бліжэйшыя канікулы таксама добрая нагода наведаць знакавыя мясціны і далучыцца да гісторыі роднага краю.